Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры. Як заўсёды мы пачынаем з цытаты. Сапраўдны майстар і творца можа расказаць так, каб яго зразумеў просты чалавек абсалютна пра ўсё. І няма забароненых тэм. І паказаць на сцэне можна ўсё, але пры гэтым трэба паважаць чалавека. Кажа мой сённяшні суразмоўца, адзін з тых, каго прынята называць жывым класікам, беларускі драматург, сцэнарыст, старшыня Беларускага саюза тэатральных дзеячаў Алексей Дудараў. Вітаю, Алексей Аднофриевич. Вітаю таксама ўсіх. Алексей Дудараў, беларускі драматург, сцэнарыст, старшыня Беларускага саюза тэатральных дзеячаў. Нарадзіўся ў Дубровінскім раёне Віцебскай вобласці, скончыў Наваполацкае прафесійна-тэхнічнае вучылішча нафтавікоў, потым Беларускі тэатральна-мастацкі інстытут. Быў акцёрам, загадчыкам літаратурнай часткі Беларускага рэспубліканскага тэатра юнага гледача. Працаваў на беларускім тэлебачанні, галоўным рэдактарам часопіса мастацтва, кіраваў драматычным тэатрам беларускай арміі. У друку выступае з 1973 года. Найбольш вядомы як драматург і кінадраматург. Па яго сцэнарыях пастаўлены кароткаметражныя мастацкія фільмы. Спектаклі па п'есах Алексея Дударава не пакідаюць сцэны айчынных і замежных тэатраў. Мой госць пераклаў на беларускую мову хроніку Шекспіра Рычард III. Алексей Дудараў, заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь, мае шэраг дзяржаўных узнагарод. У той хроніцы, якую ты пра мяне пачытаў, усё правільна, апроч аднаго. Я ў арміі служыў. Дарэчы, капітан у адстаўцы. Ну, конечно, гэта вельмі істотна, тым больш, што вось цяпер можна зразумець, адкуль героі, ваенныя героі ў п'есе радавыя, і адкуль тэатр беларускай арміі, беларускага войска. Так што служба таксама засталася ў памяці. Хутчэй тут не служба. Я згодны з той думкай, што кожны мужчына павінен гімнасцёрку ці нейкую уніформу на сябе прымерыць. А хутчэй за ўсё, што я дзіця перамогі. Я нарадзіўся ў 50-м годзе. Гэта 5 гадоў пасля перамогі, 5 гадоў пасля вайны. Там яшчэ і зямля ўсім пахла, і начынена была і асколкамі, і патронамі, і снарядамі, і прабітымі каскамі і нашымі, і нямецкімі. І ад нашага роднага Полацку да Брэсту уся зямля, асабліва беларуская. І вось гэта адчуванне, гэта, можа, гэты не самы лепшы дух ці подах вайны. Ён на мне і на маіх аднакашніках ён не мог не адбіцца. І таму, што калі мяне пытаюцца, ну ты ж не ваяваў, говорю, дзякуй Богу, жадаю, каб нашым ветэранам, каб яны былі самымі апошнімі ветэранамі вялікай айчыннай вайны на нашай зямлі. Наша зямля выбрала ліміт пакут, ліміт войнаў і ўсяго іншага. Ну, я з гэтым згодны, і гэта таксама нас, у прынцыпе, яднае, таму што мой бацька таксама ваяваў, я таксама сын перамогі. Ты таксама сын перамогі. Была вялікая сям'я, і ўсяго 5 братоў былі на фронце, і 3 з іх загінула, а бацька мой прыйшоў з адной рукой здаровай з вайны. І я гэта ўсё вельмі добра памятаю, як ён пілаваў дровы адной сваёй здаровай рукой. Я са школы прыходжу, а бацька пілуе дровы на двуручнай гэтай піле. Бацька толькі ў апошнія гады перад смерцю нешта ўспамінаў пра вайну. А так, было, страляў, ўсё было. Гэта як быццам ад бацькі, расказаў бы, як партызанів, гэта з радавых. Страляў. І ўсё. І ўсё. У гэтым ўсё. Яны не тое, што не любілі, яны не любілі красавацца з вайной разам. Таму што там прыгажосці не было зусім. Калі была, дык яе было вельмі небагата. І хутчэй за ўсё яна была ў іх наперадзе пасля 9 мая. Перамога калі. А так, сапраўды, я, дарэчы, прывяду табе іншую статыстыку. Бацька быў на вайне ад званка да званка і вярнуўся. 4.
І памятаєш яшчэ, ну цяпер кажуць, што кожны трэці, а казалі кожны чацвёрты. І вось іх было чацвёра, і ніхто не загінуў. А я некалі падумаў, што статыстыка ж дама не сентыментальная. Калі яна тут не дабрала, з нейкай сям'і яна забрала, каб тут дабраць. Думаю, у нейкай сям'і двое загінула з 4. А можа, у нейкай сям'і усе. Ці спаленыя былі. Дарэчы, і мама, і мая сёстра маглі спаленымі быць у нашых шматлікіх хатынях. І я неяк падумаў таксама, што я з імі таксама мог быць ці спаленым, як з мамай, ці забітым, з бацькам. Ведаеш, гэта генетычная памяць, здавалася б, ну, не можам мы памятаць вайну, таму што мы нарадзіліся пасля вайны. Але я вот таксама пісаў у адным вершы, бо як жа мне спакой займець, цяжар той памяці адкінуць, бо куля тая несла смерць мне і маім дачцэ і сыну. Ну, я не чытаў гэтага твору, але бачыш, думка адна і тая ж. Ну вот калі ты ствараў вот гэтыя п'есы, калі вот яны ішлі і ідуць, яны ва ўсіх тэатрах і Расіі, і Грузіі, і Узбекістана, многа дзе, вот гэтае пачуццё вот гэтай вайны, вот гэтых радавых, вот гэта ўсё, як яно нараджалася? Наум, рэч у тым, што я не пісаў пра вайну. Я пісаў пра сябе. Пра сябе. Пра сябе, вось, калі бы апынуўся ў абставінах. Незалежна ад таго, там мая душа знішчаная, выпаленая вайной, як у Буштіца таго ж з радавых, ці захаваная, як у таго ж беларуса дзерваеда, што б з ім не рабілі, ён усё адно застанецца і застаўся чалавекам да канца. У яго забілі жонку, спалілі дзіцёнка, хату спалілі. Ну, карацей кажучы, прайшоў усё, пра што кожны беларус прайшоў. А ён свае апошнія кансервы аддаў дзіцёнку, немцу. Ён захаваў чалавечае ў сваей душы. Ну, а вот белыя росы, колькі разоў ты глядзеў? Ой, спытай што-небудзь лягчэйшае, я не магу табе сказаць. Я магу сказаць, што аднойчы я застаўся дома адзін, мне ніхто не перашкаджаў, яна па нейкім канале ішла, гэта карціна. Зразумець яе поспех я так і не... Думаю, вось я зараз уключу, сяду, спакойна пагляджу і зразумею. Я уключыў, спакойна сеў, з задавальненнем гэты фільм паглядзеў і нічога не зразумеў. Там нешта, нейкае дзіва адбылося, дзякуючы і таму ж Ігору Михайловичу Добролюбову, светлая яму памяць, і Санаеву, і Барысу Кузьмічу Новікову, і Караченцеву, і Наташы Харахорынай. Ну, не буду сціпнічаць, і мне таксама. Але нейкае дзіва адбылося, там закадзіравана нешта такое, прыцяглае да нас, якога нам, як людзям, пастаянна хочацца і не надакучыць ніколі. Вось, калі ты зараз мне скажаш, што напіўся ў гэты гарачы дзень вады так, што 3 месяцы піць вады не буду. Без вады чалавек не можа. І вось без таго, што ёсць, а што там ёсць, я не ведаю. Ён таксама не можа. Рэч не ўва мне, рэч не ў артыстах, не ў Добролюбову нават. А рэч у тым, што там багата сапраўднага. А сапраўднае заўсёды запатрабавана. Яно патрэбна нам, вось як тая ж самая вада, як той самы хлеб. Ну вот пачыналася ўсё-такі творчае жыццё у літаратуры з першых апавяданняў. Апавяданні былі ўхвалены, і Быкаў, здаецца, хваліў, і многія крытыкі хвалілі, але ўсё-такі цяпер у большай ступені Аляксей Дудараў вядомы як аўтар сцэнарыяў, аўтар п'ес, як драматург. Проза ці пішацца? Апошняе апавяданне напісаў у 79-м годзе. І ўсё? І ўсё. І ўсё, рэч не ў тым, што гэта дрэнна, я не толькі ад цябе гэта чуў, чаго ты, у цябе такія апавяданні былі, чаго ты апавяданні не пішаш. Трэба рабіць тое, што робіцца. Тое, што павінна быць напісана, напішацца.
тое, што не павінна быць напісана, не напішацца ніколі. Ты гэта ведаеш таксама. Так, ну і, канешне, вот калі гаварыць пра п'есы, калі гаварыць пра гістарычныя п'есы, я памятаю, што нават некаторыя вот пасля п'есы пра Ефрасінню, там яшчэ некаторыя абвінавачвалі, што гэта пад гэтым няма гістарычнай праўды, што гэта многа што выдумана. А хто яе ведае гэту гістарычную праўду? Вось, што называецца, пакажыце, няхай першым кідае ў мяне камень. Рэч у тым, што ў мастацтве больш праўды, чым у самой праўдзе. Я так лічу. Тое, што адбывалася сотні гадоў таму, я нікому не дакажу, што адбывалася менавіта так, як я напісаў, але што інакш адбывалася, мне таксама ніхто не дакажа. Кажу, ну у летапісы, а летапісы хто пісаў? І каму было трэба, каб было так напісана? Ну, летапісы хто пісаў? Так самі людзі. Я нічога не сцвярджаю. І потым, якая б гісторыя старажытная не была, яна перш за ўсё пра цябе самога, пра нас. І калі гэта адгукваецца у сучасніка, у душы, значит, ты правільна напісаў. І гістарычную праўду. Канешне, я памятаю, калі пачынаў сваю творчую дзейнасць, то больш за ўсё выказвалася такая няздольнасць цікава гаварыць суразмоўцам, калі спытаць, што ў вас на рабочым стале у пісьменніка, якія ў вас творчыя планы. Поэтому, конечно, ты мяне будешь крытыкаваць, ты будешь гаварыць, што вот што ты, перад гэтым мы таксама гаварылі, толькі не пытайся, якія ў мяне творчыя планы. А вось і не ўгадаў. Да? А вось і не ўгадаў. Сапраўды, пра творчыя планы, пра над чым працуеце, я гэта пытанне не толькі не люблю, я яго ненавіджу, як чалавек лянівы і прымглівы. Але ў гэтым выпадку адкажу з задавальненнем. Працую над оригинальным либретто. Либретто по пьесах, по поведаниях написать можно. А это оригинальное либретто балета разом с композитором Вячеславом Кузнецовым и с нашим знакомитым Юрием Трояном. Кіраўніцтва нашего великого театра нас, дякуй Богу, падтрымлівае. Днями пойдем до Валентина Миколаевича Елизарьева, каб з мастацкім кіраўніком тэатра вырашыць усе пытанні творчыя. Чаму я не баюся? Таму што назва рабочая «Знак Белабога» гэта не назва спектакля і ці балета будзе, гэта рабочая назва. Яна можа быць і іншым. Ну і ўжо, што называецца, першы варыянт зроблены. Дударевы балет, там же слов нема. Вось гэта цікава, вось гэта цікава. Ты разумееш, это там со словом любы разберэцца, скажа. Со словом лёгка быць. А ты паспрабуй без слоў сказаць так, каб цябе і зразумелі і палічылі за разумнага. Ну што ж, гэта будзе новы Дударев, гэта цікава. Дзякуй Богу, калі гэта будзе. Пра будучыню не будзем казаць, я ж казаў, што я прымклівы чалавек. По формату ёсць пытанне. Ну, Што для вас значыць патрыятызм? Беларусь. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Колоса, Купалу, Біблію. Не, Біблію. Купал, Колоса. А што зараз чытае Алексей Дударев? Чэхаў у мяне ляжыць пастаянна на стале, і я любы томік яго бяру, адкрываю. І з любой старонкі? З любой старонкі і чытаю. Я ўжо 1000 разоў гэта чытаў. Ну, хутчэй за ўсё, гэта Антон Павлович. Я зараз так чытаю Паўстоўскага. Ваш любімы пісьменнік? Чэхаў. Што для вас беларуская мова? Беларусь. Малая моя радзіма. Вёска Кляны Дубровінскага раёна Віцебскай вобласці. Што ж, дзякуй, дзякуй. Сёння маім суразмоўцам быў вядомы наш творца Алексей Дударев. Дзякуй, усяго найлепшага, да пабачэння. Дзякуй.